Текст, так. Раз, два, три, раз, два, три. Захоп гульні ідзе, усё ідзе. Всі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Так, дайте мені ще. Так, перше треба. О. Із реклама на Twitch. Хай рекламує. Так, потім не рекламував. И покуль у нас есть трехелинки. Покуль крутится реклама, можно добить на лады, які мне треба. Это, не это. Это, не это. Мне треба пересу. Это холера. Я ж забыл зусім хардрейт поставить свой, боже. Ось гэты. Добра, с хвилинку отойду на хвилинку. Поставлю хардрейт. Господи, где? Так. Только подсунул. Добре. Зараз прийду. Так ці не так. Гэтак ці не гэтак. Вон. Трэба ўключыць прыладу, каб вы маглі бачыць мой пульс. Ведаю, правда, навошта, але няхай будзе. Дзе? Вон, що ти пілікаєш? Я тебе ў руках трымаю. Когда ты мне нотификации ухом робишь? О. Ну-ка. Вайс статус connected. Нифига себе, 95. Это тому, что я кожный раз хвалююся, калі стрімаю. Бачите, як хвалююся. 95 ударов на хвилю. 92. Не спыняйся, серце, яшчэ больше. Давай хутчэй. Бачили, як я хвалююся. Рейка 94. Добре. Так. Якая сотня? Не гэта, не трындзець. Так. Окей. Ой, я яшчэ не зрабіў. Вот что гэта пілік. Вось таму, хто пілік. Ардачка тобі. Так, добра. Ну што, даражэнькія, вітаю вас у чароўны вечар аб серады. Я цябе ўключу. Сёння мы будзем гуляць у гучны розум. У гучным розуме. У гук розум. Не, насамрэч гэтае спалучэнне словаў, гэта sound mind, гэта азначае ў сваім розуме, тыпу, не з'ехаўшы з глузду. Здаровы, усё такое, дурка не чакае. Ось і паглядзім зараз, як там... Ой, боже. Як там персонажы нашага галоўнага героя... У мяне на галаве. Як нашага галоўнага героя не чакае дурка. Так, гналі. Абсерда. Так, выбраць узровень складанасці. Сярэдні, збалансаваны гульнявы працэс. Той самы сюжэт, больш за адзін. Добра, пачаць. Я калісьці, дарэчы, паўгады назад дзесьці, я гэту гульню купіў, пагуляў яе паўгадзінкі і чамусьці закінуў. Закінуў, каб на стрымах пагуляць, але я тады не стрыміў, так што. Модус. Кажуть, цікавість забила котку. Не, это я ее забил. Цікавість тільки привела її до мене.
Які жорсткий чал. Котов забиває. Мудила. Засуджую! Активно засуджую. Нельзя забивать катошку. Я так мікрою не тому, що у мене в ушки косяшає зараз. Ні. Це ніяк не зв'язано. Ну що ж, класика. Починаємо у темним сутарені, напевно. Що здарилося? Здарилося. Огроменний маусенситив здарився. Що я тут роблю? Ведаєте, це питання, яке я задаю собі кожен день. Що я тут роблю? Що здарилося? Why are we still here? Just to suffer. Ой, облоки. На столе лежать облоки. Брать, не брать, брать. Подобрать. Ай. Так, импад. Давай-ка ты отключишься и не будешь мне... Ага. Курва, он подключился по Bluetooth. Я отключил импад. Чего гульня? Ха-ха! Гульня не вылетела, нет. Красиво, у меня был подключенный геймпад. И он был под рот подключенный по проводе. И мне у подсказках на кнопке показываются кнопки геймпада. Хотя я гуляю с клавой мыши. И я его отключил, я эта курва по Bluetooth переподключился до компьютера и все. И далее мне показываю. Як я его выключусь, я не уповнений. Ладно. Катастрофа! Забудь усё, жыццё, як ты ведаў. Цяпер вылетела ў вортачку, ўсё, няма яго больш. Вылетела ў комін, трубу. Усе індыкатары індыкуюць, заставайся ў сярэдзіне. Што тут трэба націснуць? О, это... Ага, пробел, добра. Забудьте про ўсё жыццё, якое вы ведалі, больш не існуе. Ну, тое самае, што я і сказаў. Слова ў слова. А що там? Я хочу... О, ніфіга собі спринтує. Скочить можна. Хоррору, яким можна скочить. Не, явно не туди. Добре. І сіга так крыўдзіць. Так, ой, дзякую, Рака, за контриб'ют. Службовий коридор. Ага, пляцовка з ліфтом. Майданчик. Пригожа. О. Я нагадываю лужины, гэты, калі вось машины праязджаюць, з іх там капае гэта паліва. Сама вось такая фігня, яны прыгожыя такія. Хочацца залезці. Склад. Що на складе? Ліхтарик, я хочу його забрати. Як мені його забрати? О. Офігенно. Хоррор, у яким персонаж нормально бігає. А не як у візажиті Медісон ледь пересовується. Офігенно. Так, а як його? Ага, на ліву кнопку. А, там написано hello, здоров. Ну, здоров. И что? Ну, здоров. Нет, тут, напевно, мне не варто стоять. Воу. І няхай буде світло. Мені завсёды подобалося, як тыя лужины виглядають і пахнуть. Так. Токсикоманія. Так, карыстацца гэтым верстаком могуць усе жыхары. Забараняецца выкарыстоўваць іншым асобам. Карацей, калі вы не жыхары зайшлі сюды, ідзіце нахрен. Ой, даже дзякуй табе, дзякуй, Драгонвулф, за душу. Я і буду яе берагчы. Як заўсёды бераг, так і буду берагчы далей. І, дарэчы, вітаю. Так, кіраўніцтва не нясе адпавядальнасці за аніякія траўмы, што вы можете сабе тут знарабіць.
Будьце асцярожныя, гэта якія траўмы? Малатком па гэтым, па пальцах? Ну, так. Гэта я магу. Калі ласка, не выносьце інструменты за межы гэтай комнаты. Ну, канешне, я не вынесу ніякія інструменты. А зуб даю. Надзе інструменты, якія нельга выносіць. Воу, дзякуй, самовар за душу. Берагчы. Сардэшка там. Ой, Драгонвулф. Сардэшка, трывай. Дзякуй. У тваім пакаленні, напэўна, ось так прынята ўжо. Ключ ад дзвярэй калідора. О, батарэечка. Плюс 10% да ліхтарыка дае. Добра. Ух ты. Вентыляцыя, шахта, пральня, ліфтавая, гэта пралёт, напэўна, ну, пляцоўка, карацей, так. Бойлерная, майстэрня. Вітаю, самого, вітаю. Склад я ўжо наведаў, службовы калідор. Дзе інструменты, якія нельга выносіць? Я, магчыма, тут магу штосьці сабраць, кажа. Ой, Рэка, дзякуй табе за душу. Як гэта зрабіць такое? О! Я намагаюся зрабіць... Эй! Не атрымліваецца зрабіць супер складанае сардэчка. Зробім... О! Змерзкае сардэчка. Так, добра. Боже, як мне падабаецца, што персонаж тут хутка бегае. Гэта офігенна. У мяне ключ ад калідора. Куды мне его... А дзе дзверы? Калідор. Офігенна, гэта хуткі хоррор. Клас. Тут дзвярэй ніякіх няма. Куды не заскочыць. А, магчыма, там, дзе я ўзяў на складзе, дзе я ўзяў ліхтарык, можна пралезці па вентыляцыі. Апа. Гаспадар, тут а не госць, цягніш ты з працы кожны век. Ну, як казалі мне мае знаёмыя, ідзеш з працы і нічога не нясеш, ідзеш абкрадзены. І як мне гэта разбіць? Кажа, нетрывала выглядае. Мне няма чым гэта разбіваць. Можа, там усё ж нейкая фомка ёсць, лупнік. Вітаю, сержант Гайзер. Вітаначкі. Як маеся, як прайшлі святы? Выходныя, як, дарэчы, усіх з калядкамі, з раством праваслаўным, не ведаю, хто католік, хто праваслаўны, усіх карацей з раством. Дзе лом? Ну, тут ёсць малаточак, але малаточак я забраць не магу. Туды зайсці не магу. Опа, хоршык. Дароў, магільшык, дароў. Ну так, вядома, хоррор, ну, як бы, абсерада. Так, ну тут я быў, тут нічога няма. Там нібы мора за сцяною. По гуку судзячы. Ага, мог бы разбіць гэта чымся, а чым? Боже, гэты хоррор ідэальны просто для мяне. Тут можна лётаць, як у гарэлы, офігенна. О, вось, герою таксама падабаецца, як гэта пахне. Воу. Офісная фатэля такая. Ніфіга сабе, з механізмам нават гушкання. Можна націснуць кнопачку і гушкацца. Ой, а тут яшчэ можна падкруціць... А што тут можна? Напэўна... Не, дзіўна выглядае. Напэўна, гэта ўсё, што тыпу вышыню спінкі можна. Гэта ўсё нельга адчыніць. Вы тут. У майстэрні. Добра.
Мне неяк трэба прайсці з склада вось у гэтую вентыляцыю залезці. Бачу навіну, як працаўнікі амартызатар гэтага крэсла ў дупу стрэлі. О, так, ёсць такія. Бываюць такія навіны, але это адбываецца вельмі рэдка. Хутчэй, ну, больш верагоднасць усё ж, ну, гэта разбіцца ў авіякатастрофе. Ну, калі так, гэта ўсё лагічна, магільчык, то праўда. Калі можа хутка бегаць, няхай хутка бегае. Левая кнопка і правая кнопка гэта ліхтарик. Чым мне, як мне разваліць гэтую штуку? Чым? Дзе? А дзе? Холера. Так. Холера грыбатая. Лом, ты дзе? Чым мне гэта зламаць-то, ну? Нереально, для маёй просто гэта... Для майго шыла ў срацы гэта просто ідэальная гульня. Я вам кажу. Я могу хутка бегаць, хутка вось матыляць вось так камерай, каб ніхто нічога не зразумеў. Службовы калідор. Я могу гуляць так, што ўсе будуць думаць, што я пад рэчывамі. Нереально, я не разумею, куды мне што рабіць. Не, ну я разумею, што мне трэба знайсці нейкі малаток ці лом. Знаецца, што адбываецца. Наступны прадмет. Не. А я могу переключить у нас на ладах, типу, чтобы каб мне подсказки показывались. Так, Space, Shift, Control. Q, инвентарь. Не, ничего такого нема. Ну, тут не будет такого. О, ладно, добра. Інструментам, які нельга выносіць. Ну, так, але я не магу знайсці гэты інструмент. Гэта праблема. Я не разумею, што за фігня. Дзе інструмент, які нельга выносіць? Пачынай сябе ідыотам просто адчуваць. Ну, самарэч, яна рэгулярна адбываецца ў такіх гульнях. Где? Это нельзя открутить. Ну тут просто попереджение и все. Где этот инструмент? Молоток забери ты. Ну збери штось, я не ведаю. Повольный хоррор передайте мне, надоешь з лютым кайфе пераходзіў пенумбру. Пыльная ж капец. Пенумбрай, гэтых сабакаў каменнямі біць з бочкі. Ну так, кайфово, пагаджуся. Кого, я лепш пакіну эрыцы. Па відавочных прычынах. Ды дзе гэтая фомка? Ну што за фігня? Я люблю метусня, я люблю. Балет Hell мне дайте, калі ласка, я хочу Балет Hell. Не, гэта реально... Я? А дзе? Разумеете, здесь у цемры ляжала б штосьці такое. Я тут нічога не ляжыць. Зараз надыхаюся. Можа тут усё ж здесь у цемры штосьці хаваецца. Вайтенд клікі. Клікі. Эрика. Давай гэта, праходжанне Happy Game. Я ўжо зрабіў гэта, давай ты цяпер.
Happy Game. Офігенная гульня. Офігенны point click. Калі ведаеш, як праходзіць здесь за паўгадзіны. Калі не ведаеш, за гадзіну. Так, окей, я пайшоў гуглить. Хусенька я здаўся. А як там... А як тайтл зараз виглядає? Я що, не дописав слово? А ні. Каратей у ТикТоку? Не, я не куплю, но спокойно. Каратей у ТикТоку. Подобно, что есть обмежевание по даўжыні тайтла, і у ТикТоку мой стрим зараз называется бел у гэтых укосках In Sound Mind Observe. Гэта не наўмысна, калі што. Там павінна быць абсерада. Так, окей, In Sound Mind. In Sound Mind. How to get out of first room. First visit guide. Ліхтарик, ключик. Ключ треба використати. Ну, я казав, що я відчуваю себе тупим. Ось я і ось тупим. Як? А, так. Батарейка. Дайте, я бачу там супротивгаз. Дайте мне маску. Что тут? Так, газа карацей небяспечна для... Так, тут газ небяспечны для здароўя. Калі адчуеце пах, побачыце ці пачуеце уцечку газа з бойлернай. Гэта карацей, бяжыце. І паведамце праўдому. Правила карыстання сутарэннем. Ага, сутарэнне адкрытае 24 гадзіны у суткі. На сотні, напэўна. Сотні, суткі. Так і так я бачу. Толькі для жыхароў. Ніякіх гасцёў. Ну вось, нават нельга прывесці сабе госця ў сутарэнне, завесці і... Карацей, нельга. Не буду працягваць. Мы не несем адпавядальнасці за рэчы, якія засталіся ў кішэнях, былі сапсаваныя праннем. Ну так, канешне, ніхто не несе, кроме тых, хто запхнуў гэтыя рэчы. Інструменты з весаку павінны заставацца ў майстэрні, бла-бла-бла. Все, што вы пакінулі ў сутарэнні... Ага. Так. Застанется на том же месяце. Окей. Не. То есть батареечки не застанутся уже. Я себе их кнопку у сутарэнні. А, гэта ліфт. Якое запрашальнае чырвонае асвятленне. Конечно ж, я так хочу туды пайсці. Конечно, я хочу. Идите. Ага. Магчыма, я мог бы гэта чымсь разбіць. Жыхары! У некаторых пралках здараецца кароткае замыканне. На шчасце... Можа, як? Засцерагальнікі, о! На шчасце усталяваныя засцерагальнікі універсальныя. Так, это ліхтарык, засцерагальнік, ужо 2 з хоррор-бінга. 2 поінта хоррор-бінга. Калі машынкі барахляць, не намагайцеся самастойна іх адрамантаваць. Патэлефануйце мне. О! Вялікі засцерагальнік. Ну, ось, ліхтарик. А, яшчэ ключ. 3 поінты. 3 поінты. 3 поінты гэтага бінга. Так, але ж мне трэба...
Не батарейка, мне треба нейкі... О! Ух ты. Ух ты. А ты з допытливых, правда? Не, я просто так тут. Я не навмисно. Так, добре, треба здесь знайти лом. Для машинки барахлять, скористайся болтарезом. Вось болтарез тільки чекає. Так, не, ну болтарез повинен бути здесь і наприкінці гульні. Це ж класика, ну як без болтареза? Ось вот сіснемо як ось. Гриффіндору? Ось у сутарині з'їсти щось, тільки гості. Добрий жарт, самовар добрий, мені подобається. Где лом? Певно, мені треба потрапити у бойлерную. Для гэтага мне трэба штось тут зрабіць. Окей, калі усталюю назад засцерагальнік. А! Оп, заберу. Ха-ха! А! Спрытнацид. Спрытнацид. Кожныя 3 дозы павялічваюць спрытнасць. Ха-ха! Ха, гений, гений. Я левитую над машинкой гэтай, чаму яна едзе, а я не? Медитация. Цуд. Утканит. Спрытканит. Як скриптонит, тільки спритканит. Криптонит. Криптонит. Спритканит. Спритканит. Спритноцид. Вот он. По ней можно будет стрелять? Класс. Я такой люблю. Дайте мне остатние детальки. Я могу это забрать? Могу. Спритнакам. Спритнакам. Зараз богема засуманится. І напевно... Ай! Ау! Мне 5 хп забрали. Дякуй табе, нетрывалая вентиляция, что ты затрымала лифт и выратовала мое жыццё. А, не, ён просто доехал, он по мне все равно раз. Не, нормально, добре, живем. Лифт. Я хочу на 1 ехать. Бог, мне треба кнопку знайти. Добре, на другий этаж. Другий поверх. Там хтось був. Я бачив. Другий поверх. О! Ты что съел? Ай! Гидрация. Зараз мы выйдем. У меня есть кава и кава. Добре, я выпью каву. О, дякую. Так, я забыл там... Если я забыл, короче, это... Келих, куфель. Ну, огроменный пивный куфель, это с водой. Закинь туда, коли ласка, лимончика и дай мне. Спасибо. Так, протягиваем дорогки, Яловиченко. Мы сегодня гуляем у InSound Mind. У своим розуме. Ты что шептал? Ха-ха. Не сховайте от меня батареечки. Все батареечки будем... Не, я не буду проходить мисайт. Я хотел проходить мисайт, але я потом доведался, что это российская гульня, так что, ну... На стримах докладно не буду. Пиратство я, ну, як бы засуджую, так что... Не. Так, сам насамрэч шкадую, бляха.
Насамрэч, божа, у гэтым свеце столькі афігенных гулень хорарных, якія зроблены расіянамі. Так шмат афігенных хорараў, якія хацеў бы паказаць вам, але ну пакуль вайна не скончыцца, я не буду гэтага рабіць па відавочных прычынах. Вось. Так насамрэч, ну я нават разумею, чаму Кіця! А я дакладна ў сваім розуме? Вось, я нават разумею, чаму у расіян так добра атрымліваюцца хорары, так, ну, так шмат іх рэальна добрых хорараў. Таму што, ну, як бы, ну, жыццё там не вельмі, ведаеце, вясёлае, як і ў беларусаў маглі бы добра атрымлівацца хорары, бо як у нас таксама не тое, каб вельмі шчаслівае жыццё. Звычайна такія крутыя хорары пішуць людзі, ну, робяць людзі, у якіх, ну, як бы у галаве ёсць там пэўныя што... Дякую, Эрыка. Прынесла мне, о, вадзічкі прынесла. І пачакайце, божа, ну што там, хто там? Тэлефануй, дайце, ну што пачытаць можа? Да нікога няма, аўтаадказчык ёсць, не? Добра. Алло. А вось і ён. Доўга я чакаў гэтага моманту. Пабачыць, як ты змагаешся за свой апошні подых. Намагаешся зразумець гэтую рэчаіснасць, вырвацца з яе, пакуль яна цягне сябе на дно. Я ледзь стрымліваю збуджэнне. Ты будешь мой, Дезмонд Уэльс. Ты будешь мой. Гульня, ты чего висишь? О, нормально, зависло. Это мой магнитофон. Класс. Так, меня зовут Дезмонд Уэльс. Дезмонд, прошпильное имя, слушай, мне подобается. Congratulate... Не, сертификат of... Graduation, напэўна. Сертификат сканчэння універсітэту, там ты... Окей, звальваем адсюль. Пойдем. Ой, там иконка захавання, гэта котка, яна скорчыць збяжыць куды. Класс. Там быў ліфт! Пустите. А я думаю, тут ліхтарик не... Ну так, ліхтарик тут не патрэбны. Але тут не так светла, як мне здавалася. Дезмонд the Moonbear. Так, шановні жихар, ми у Майер Pharmaceuticals хочам падзякаваць вам за вашу падтрымку нашай кампаніі і нашага распрацоўнага цэнтру тут у Мілтон-Хейвені. Ваше здароўе і бяспека наш прыярытэт нумар 1. А як не толькі як кампаніі, але і як суседзяў. Каб даведацца больш, што Майер Pharmaceuticals робіць у вашым раёне, патэлефануйце ў абы-які час па нумары 1-800 Майер ці адпраўце нам водгук і вашыя пажаданні на электронную пошту па адресу Neighborhood Pharma Майер Кобіс. Так. 1-800, а як лічбы дадаваць нельга? Я хацеў патэлефанаваць. Не, шчыра хацеў патэлефанаваць. Вось я набраў 1800. Куля яны не дадаюць рэальныя нумары. Хаця не, здаецца, дзесьці ў нейкай гульні, ці то Silent Hill, ці дзе дадавалі рэальны нумар, па якім можна было патэлефанаваць. Там трэцяя RG нейкая была. Вось. Нейкая RG была ўсё ж у нейкай гульні. Мілтон Хейвен, ага, Emergency Broadcast. Кассета Десмонд. Белая кассета. Гэта я запісаў? Ну, магчыма, так.
1800 набирай. No signal. А потым Майер. Я не ведаю, правда, як ён зробіць гэта на дыскавым тэлефоне. Так, а дзірак слушная колькасць? Раз, два, тры, 4, 5, 6, 7, 8. Добра, не падманулі. Класс. А, у сталкеру все равно лепш гитара. Там можно самому играть. Там можно 3 черепахи заспевать. Нифига сэмплов пана записывали на самрэч. Аўтар, адзін з аўтараў гульні ці... Я не ведаю, колькі людзей рабіла гэтую гульню, насамрэч. Адзін хтосьці з іх быў гітарыстам? Ну, яны столькі сэмплаў запісалі на гітару. Калі не паўтарацца будуць ужо? Так, гэта быў. О, пачалі паўтарацца. Пустите! Не пытаюсь. Так, микрохвалёвка. Дзесёнак не? Не, няма дзесёнка ў микрохвалёўцы. Добра. Вот, 10 хп. Гэта нейкія... камячкі нейкія. Грэ. Доктор Грэ? Лядоўня. Не, ну калі лядоўня не пад столлю на ланцугах вісіць, все добра. То не так блага. О! Тарык. Батарейкі мне не трэба так шмат. Іга, чамадан. Так, ну напэўна я забраў касету. Напэўна, гэта ўсё, што трэба тут было зрабіць. Пайшоў назад. У мяне тут быў... А чаму тут так цёмна? Як святло ўключыць? Ось. Фон. Мой магнітафон. Так, слухаем запіс. Ніфіга сабе у вас магнітафон. Мне здаецца, ён крыху перажаваў гэтую плёнку. Он выйшаў за межы жавання плёнак. Ну нафиг. Зараз паглядзім, які плён нас чакае. Ага, каламбур. Крэпкая кава. Атрымалася ўвогуле, я, канешне, даю. А сёмую каву піць. Ага, ліхтарика тут няма. Касета Дезмонд. О, які прыгожы ліхтарик. Нізкапаліганальная лямпачка. Ці не, высокапаліганальная. Нізкапаліганальная была бы кубом. В нечаканым повороте падзей выявілася, што я страшаю свой глузд. Не маю ніводнай здагадкі, як і чаму гэта адбываецца. Але, як не дзіўна, мне адначасова і цікава, і страшна. А з украінскай досыць зручна перакладаць на беларускую. Значна зручней, чым з ангельскай. Як так атрымалася? О, ніфіга собі, Ерика! Твой твіт про Еверест потрапив у програму на Єврорадіо. Решпільна. Моє віншаванні. Ерика, ти у телевізорі. Ти потрапив у телевізор. Хто не ведав, гэта быў тіут. Давайте мы яго знойдзем. Поглядзім на гэты тіут. І...
twitter.com. Twitter. Так, я дагэтуль карыстаюся адресам Twitter, а не X. Где тут этот твит? Где? То, не то, не то. Не то, не то. Не то, не то, не то, не то. Где тут это Эверест, боже? Калі гэта было? Я не могу знайти этот тют. За фигня. Вось, тут значно больше важный тют, насамрэч, знаходзіцца зараз у Эрыкі. Глядзіце, што Эрыка написала. Глядзіце, гэта вельмі важна. Шаноўнае гаспадарства. Нарэшце выздаравелі, транспlanты пачалі працаваць. Так што ад наступнага тыдня Эрыка ізноў стрыміць. Не пропускайте. Так. Так, добра. Дзе гэты тют? Не, напэўна, не трэба пошукам карыстацца. Дзе там пра гэтую... пра матывацыю? Ой, заодно и мемы можно поглядеть. Я придумляю новые аргументы, якія я могла придумать 6 гадзін назад. Але новые и лепшие. З лепшим абгрунтаваннем. Во! Кожны труп на Эвересце калісьці быў вельмі матываваным чалавекам. Матывацыя гэта вось гэты культ матывацыі, культ там дасягательства, гэта дасягальнасці, гэта ўсё такая херата, гэта вельмі шкодна для псіхікі людзей. Не вядзіцеся на гэтую херату. Гэта насамрэч вельмі добры тип. Не вядзіцеся на херату пра дасягальніцтва. Так, все, замацаваў сабе. Да так, погнали. Так, что там ён... Бляха, я уже забыл, что ён там казаў. Окей. Апошнім часам жыццё ў Мілтон-Хейвене стала незнаёмым. Людзі нібы шорці. Я стаў заўважаць заканамернасць у іхніх дзённых паводзінах з моманту. Усё пакрыцці праясняецца. Мае ўласнае адчуванне жаха, страху. Вельмі падобныя на пачуцці адчуванні маіх пацыентаў. Гатую голубцы пад стрым, за гэта і люблю хоррор, яны стымулююць апетыт. Не, ну я думаў, насамрэч сёння яшчэ ў Carrion глясь, там просто ідэальная стымуляцыя апетыта. Хто не ведаў, Carrion my wayward son, вось гэта вось. Вось Carrion гэта хоррор, гэта рэверсіўны хоррор, рэверс-хоррор. Там гуляеш за пачвару. Вось такую біямасавую пачвару, там лётаеш па ўзроўні, там паўсюль так лісу і раскідваеш і жрэш людзей. Она там прычым гэта людзі крычаць, гэтая пачвара чаўка, там зубамі. Там дотай платформы, класная штука, класная гульня. Вось. Вось паесці гэта без жарта важная мэта, так. Цяфцельку, ну. Маіх пацыентаў, якія паміраюць як мухі. Бедная Вірджынія. Не трэба пераглядзець іх справы. Я павінен што? Я так захапіўся ролплеем, што не прачытаў далей. А можна перазапусціць? Навошта ціют пра Эверест страўся Еўрарадыё? Ну, падборка там нейкіх сіл, за тыдзень.
Хто там не быў, боже. Я павінен зразумець, што адбываецца. Мне здаецца, мой цют таксама кудысь мой цют патраплялі. Ці там на Калкуці яшчэ куды. Памятаю ўжо. Ну, типу, у усіх гэтых сродкаў масавай інфармацыі, у іх, насамрэч, ну, ім трэба генераваць контент. І калі яны самі не могуць генераваць контент, яны бяруць контент, які генеруюць іншыя людзі. О, зараз будзем глядзець, ну-ка. Ну, а пачынаем мы, як звычайна, з філасофскага твіта. Ну-ка. Сёння аўтар гэтага твіта Элі Кураямі. Японец. Відаць так, але піша па-беларуску. Ну, ёсць. Японец! Твіт такі. Кожны труп на Эвересте калісьці быў вельмі матываваным чалавекам. Боже мой. Слухай, пра што гэта, Алексей? Гэта пра тое, што вось акурат сэнс цяперашняга перыяду, канец года, святы, подвядзенне вынікаў. Спыніцеся, сябры, спыніцеся ставіць рэкорды і трошачкі адпачніце, перавядзіце дух і далей не трэба ўзвальваць на сябе больш, чым вы можете. Не трэба паспець то, што вы не паспелі, ужо не паспееце. Лайк. Падабайка. Падвойная падабайка. РК, яны ўсе слушна зразумелі? Тут из тэлевізора РК, я спадзяюся, ты бачыла гэта? Дзе там яна, боже? Філасофскі твіт тыдня. Не твіт, а цют. Ось. Так. Гейм. Дык, Эрика, ты тут? Не? Эрика подобно, что там уже здесь валяется у шоцы там. Слава навалилась. Так, что он тут сказал? Калі мне атрымаецца разобраться ў гэтым, Что? Стой! Я не могу, я не повинен спать, я повинен быть наготове, быть осторожным. Ну, все слушно зразумели, так. Калі мне атрымаецца зберагчы крыху думак, я могу не спать. Я не повинен спать, я повинен быть наготове. Я кричу, что я японец. Так и я кричал тут. Японец. Эрика, ты японец. Мы абмяркуем гэта пазней з табой. А чаго гэта я не ведаю, што ты японец? Добра, потым паразмаўляем. Так, добра. Тоня? Тоня! Які дзіўны дзень, усё добра з табой? Добра. Гэта... Яна скінула гэту... Яна кнопку ліфта скінула, бозенькі. Так, чаму? Хоррор, які можна гладзіць котку, боже, дзе богема? Сумонім богему. Боже, чаму? Так, окей, калі гладзіш котку, уключаецца ліхтарик. Ну, дзякуй, Хэтхампер, за душу, і дзякуй табе шчыра за кантрыб'ют, і за то, і за то. Два сардэчкі. Я потом покажу тебе свой японский шланг. О, Эрика, нифига себе. Так, атрымліваецца, як тут дзейнічае фізіка. Гульня года я згодны на ўсе 100%. Карацей, калі гладзіць, напэўна, у гэтага чэліка я не бачу ног. Ну ног няма, ён, значыць, левітуе. Значыць, ён электрычнасць нікуды не падзяваецца з яго. Калі б ён быў басы стаяў, ён быў бы заземлённы і ўсё такое. Ну, як бы электрыка, навука. Вось, ён не заземлённы, таму калі ён гладзіць котку, у яго выпрацоўваецца гэтая электрычнасць, і ўсё, ён запальвае ліхтарык. Справа раскрыта.
Что с этой коткой робить-то еще? Я зовусь Тоня. Какая классная. Бозенький, она еще и слушай за героем. А шо? Не, ты не сова? Не, она не сова. Не, коты могут и больше выкручивать голову. Не. Так, добро. Это я поглядел, послухал. Значит, выходим. А, ось тут лифт был. Ще раз сюди. А, гитара не... Ты не договорила, гитара, так? Но, Река, напевно, про котку. Не, нехай сам шукає. Это наша котка, все. Я не отдам. Обойдется. Обойдется и без її. Гладить кот не ведаю, як богима, а я засуманилась на кота. О, хтось телефонує. Да что? Дайте поразмовлять. Кто там сказал? Могу прокрастися. Ой-ой. Ой-ой-ой. Не-не-не-не-не-не-не. Ах ты! Вітаю. Вітаю. От. Это... Я не ведаю, як... Як прочитать гэты нікнейм? Или подобно на Котсин. Или не Котсин. Вот так, Эрика. Гэтая котка не сгенерованная, она зроблена людьми, а не штучная. Так, ой, у меня ж кнопка лифта есть. Оп, один. О, тут я еще не был. Ну-ка. Нагадвае аднаго з монстраў, з якім змагаўся. Ну, як змагаўся. Сайтама ў Ванпанчмане. Там быў адзін монстр, у яго былі водораслі, вось гэтыя вось штукі, вось тентаклі. Гэта былі водораслі, ён там некалькі герояў замакраў, а потым паказалі Сайтаму, які варыць водораслі. Ён там міма праходзіў. Котяташ... О, слухай, так, котяташная подобно что. Так, я еще не призвычаюся до никнейма. Як ты там, котяташная? Васенька, як ты там? Як вы там, ака? А? Калі гось. Прыйдзеш. Дарэчы, фея хросная вось. Нічога, кажу. Як я кричав, коли фею хросную побачив у пакунку ад Эрыкі. Подарунку. Так, не, я не хочу туди пакуль. Сюди нельга. О, сюди можна. А що тут? 10 хп. Ой, я не стратил хп. Не, мы пакуль яшчэ іспыта не было феі хросна, яшчэ не праводзілі іспыт. Але так, ну, памахаць я памахаў. За часу яшчэ не было, мы адыходзілі ад маянезна-алкагольнай комы. Калі ты гэта чытаеш, значыць, я быў правы. У гэтым выпадку затвор на другім паверху на гандлёваму аўтамаце. Ствол, каморка на першым паверсе прылеплены пад сталом. Рукоятка ў сутарэнні за пярэдняй пральнай машынкой. Так, ствол, рукоятку я ўжо здабыў. Ты прикрываеш мяне, я прикрываю цябе. Л. Ой, дякую, Драгон Вульф, за контрибьют, дякую, Могильщик, за контрибьют на инфаркт моей сраки. Так, еще раз, затвор, другий поверх на гандлёвом автомате, ствол у каморцы под столом. Где стол?
Не, ну гэта досыць падобна на каморку насамрэч. Але гэта не каморка падобна што. Окей. А! Тара. It's blocked from the other side. Ага, ось там, напевно, каморка. Так, гідрація. Зараз вип'ємо кави. Дякую, Рика. І водичку принесла, боже. Чому я подумав про катсін? Побачив просто сполучення літер C, T, S, N. Итальянку зальешь по дороге в каморку? Не. Потом. Добре, идем сюда. Глядим, что тут. Гэта каб я пашварыў, тыпу, алерты раздаваў. Наши дорогие клиенты, с тяжким сердцем поведомляем. Як это у Саус Парку было? С тяжким сердцем поведомляем, что напрыканцы гэтага тыдня наша крама зачыняецца. На жаль, мы больш не можем конкурировать с великими сетками супермаркетов, якія прыйшлі ў нашы маленечкі гарадок. Мы хочам падзякаваць вам за вашу падтрымку і запрашаем на наш апошні распродаж у гэты чацвер. Ніколі не змяняйся. Мілтон Хейвен, прадуктовая крама Eden's Grove. Eden's гэта Эден, Эден, райская. Гров роща, райская роща. Карацей, Эдемская роща. Крама завецца. Часам насамрэч, вось ва ўсіх правілах, тыпу, кажется, што нельга перакладаць імёны людзей, але мне здаецца, што імёны ўсё ж назвы крамаў, нейкіх там бараў, бла-бла-бла, вось назвы такія трэба перакладаць. Як бы, ну, гэта можа быць часам важна. Ну, ось, крама завецца роща эдемская. Телевизор? Не, просто белый шум. Я думаю, там нешта пачнуць распавядаць. Вітаю, Нернурам, вітаю. Як маешся? Я думаў, глядоў не можна злезці. Любая, я пишу табе гэтыя лісты, потому что ты не адпавядаеш, не адказваеш на звонки. Палкер нейкі не выну. Люба. Мама, тата і Фредді. А кому гэта пішацца? Ну, гэта дзяўчыне нейкай пішуць, і піша дзяўчына. Я здзівілася, каму, калі не пачула аўтаадказчык, які мы з тобой купілі. Ён зламаўся. Твой бацька наполягав. Гэта згадваў, тыпу. Ну, напэўна, што... нагадваў, каб... Не узгадваў, нагадваў. Каб мы адправілі табе грошы для аплаты рахунку за электрычнасць. А ты ведаеш, што я люблю і падтрымліваю цябе, але я не хачу прымушаць цябе канюшыць у нас грошы. Ну, не прымушаць. Рабіць так, каб ты гэта рабіла. Прымушаць, па сутнасці. Але трэба заняцца чымсьці больш прыбытковым. Цябе заўжды была такая вялікая харызма. Можа, ты зможаш ёй скарыстацца? У якім разе цалую. Калі ласка, адказвай на званкі. Мама, тата і Фредді. Настойваў,
Слушай, я могу ж просто так лететь ангельскую, ну. Фаза insisted, так? Твой батька настойваў, каб мы адпраўлялі табе грошы, але мы не хацелі, каб ты адчувала encourage you begging us for money. Ну, захочваць так, реально. Захочваць, конечно, грошы. Так, окей. Батареечка не трэба. Чия гэта кватэра? Дзяўчыны нейкай. Як яна звязана з Дэзмондом? Кассета. О, Вірджинія. Так, гэта кассета... Гэта кватэра Вірджиніі. Не заставайся ў ложку. А я буду. І що ти мені зробиш, нотатка з-пад ложка, а? Ось що ти мені зробиш? Ну давай, зробиш то. Так, полотно, Вірджинія руль. Яна накриває нож пригожим полотном. Дає мені як подарунок. Яна хрипить фразу «Ми пригожі жанчыны». Отдае мне на распоряжение. Sending me away adrift. На милость доли, волі. Дивно. Яе сны мёртвыя, калі ласка возьми их, таксама возьми мае. Як і падаецца спаць. Як у яе атрымліваецца спаць па начах. Мае сны гэта жах. Яны захраслі ў часе. Палатно разрэзанае ножом. Пусціце, я хочу ў гатэль. Не? Добра, я взял кассету. Я здабыў кассету, можна ісці. Можна ісці яе глядзець. Алло. Ён нецярпялівы, не так? Не? Вірджинія даверылася табе і паплацілася за гэта жыццём. Чаго ты хочаш дасягнуць, праслухаўшы гэтую плёнку? А выпраўданні? Боже, прашэнне? Падумай пра гэта. Я не ўсё паспяваю перакласці, даруйце. Так, добра, ідзем слухаць. Не, стоп. Гэта на другім паверсе было. А на першым у каморцы. Як у каморку патрапіць? Я, напэўна, пакуль не магу ў каморку патрапіць. Пад стол. Тут стола проста няма. Ну. Няма стола. Туды я... Божа, гэта непераадольная паліцэйская стужка. Як жа яе пераадолець? Я не ведаю. Гэта немагчыма, курва! Пайшоў далей. Ой, на гандлёвым аўтамаце тут павінна быць... Штосьці ад пісталета. Я не памятаю, што такая часта. Памятаю, што на гандлёвым аўтамаце. На гандлёвым аўтамаце мы знайдзем затвор. І яго мы скарыстаем. Каб рубіць хардкор. Я бачу, ты знайшоў частку пісталета. І што ты будзеш далей рабіць? Кінеш яго? Не думаю, што ты хіба што кідаў са школьных часоў. Яшчэ, калі я слушна прыгадваю, нават твае кідкі не ўражвалі. Лох. Мне здаецца, гэты чалавек, які тэлефануе, не вельмі паважае героя. Пісталет плюс бочка раўно выбух. Бочка такая уздутая. На другім паверху было больш калідораў.
Добре, ходім. На перший каморку шукать? Ну, типу, що ще зостається? Ой, а у меня же была музыка для... Нет, стоп. Не-не-не-не-не-не-не, не то, не то, не то. У меня же была музыка для лифта. Где она? Так, проверка, добра. Добра, працує музика. Добре. Окей, гэтая кнопка працуе. Я уже забыл. Ну, я її давним-давно наладзив, я думаю, яна поламалась. Тут яна... А тут ліфт нагадав про яе. Вирішив перевірити. Дзе камора гэтая, ну? It's blocked from the other side. Я ведаю, што заблакавана. Гэта заблакавана. It's І blocked гэта from the other заблакавана. side. Ага, ось гэта і ёсць камора, окей. Я просто побачыў стол, думаю, ну окей, давайте погляджу под гэтым столом. Так, цяпер мне трэба на першы паверх. Ой, не на першы, на сутарэнне. Эп. Нихуя. I can probably assemble something here. Хе-хе-хей! Уху! Oh, I hope we don't Так, have to use this. о, ну вот целить можно. Пиу, пиу, пиу. Пиу, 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 пиу. Ой, сенс моцна змяняецца, калі целишь. Это незручно. Ой, у меня... А як я так собрал пистолет, что у меня одразу 8 набоев у ім? Окей, идем на першым поверху. На другим, нет, на другим была бочка. Тут. Не, на другим. Золотые руки, реально. Збираешь пистолет, отрымливается зараженный пистолет. Нифига себе. Где тут мочвары? Я буду стрелять. Алло. У меня есть отчувание. Прачуцці, так бы мовить, что расследование смерти пациента может мать подобный финал. Не зразумей меня неправильно, пожалуйста. Але може, ну, не так рано. Поспробуй не застрелиться с гэтага пистолета, что ты знайшоў. Хотя бы это было вельми смешно. Смеется. Ну ты мудак. Добре, я поспробую не застрелиться. Какие крутые эффекты. Здоров. И что ты мне И что ты мне зробишь? У меня есть набои, а у тебя нема. Ха-ха-ха. Ей. Во, гэта я разумею хоррор. Такі хорроры я поважаю. Это классно. Так, у меня есть кассета Вирджинии. Где мы лететь? Я не то активовал, подобно что. Time to play another tape. Вирджиния. No. А, не та кнопка. To try. О, здесь готово. Воу, нифига себе. Мы кудись узлетаем? Судзячы по тому, як вось гэтыя светлавыя праменні круціліся, мы падымаліся. Вот так. Ну ці там просто святло опускалася окнамі. І мы значна вышэй, чым былі. Зараз. Это што, будынак у дзесьці пад паверхняй?
Блин, это... Оу. О, что это такое? Так, туди нельга. Can't remember anything. Нічого не пам'ятаю. Trippy. Але пам'ятаю, як скочить. Ха-ха-ха-ха. Це просто сумно, розумієте? Не широ. Я все життя купляла їжу у Еденській розшигатой. Я не чекаю, що я просто змірюся з тим, що вони руйнують це місто. І це мене вельми засмушує. Ці я ошалела, ні? Зовсім ні. Такі зміни і сапраўды можуть принести холери дискомфорту. Вінсгроув був одним з таких місців. Ну, важних місців. Дури-дури-ду. Дури-дури-ду. Да паркурився. Did I die? Я що, помер? Что тут облистровывается? А где что? Что за... Пиу. Кассета. Я не хочу куплять ежу у Хома Марти. Я не буду. А какие еще у вас варианты есть? Нібы здесь за межами Хилтон... Не, еще не дали... О. Не, далей, значно далей. А чому вона не хоче купляти у гэтым супермаркеті? Я разумею, я верю, что мы зможем пераадолець гэтую праблему. Невялічкімі, але ўпэўненымі крокамі. Я бачу, вы нервуецеся. Это нормально. В Вірджыніі там нейкія, не ведаю, асабістыя прычыны, каб ёй не падабаўся гэты супермаркет. Як там, Хома Март? Я ведаю, я... Прабачце, просто... Это ўсё зашмат для мяне. Сканцэнтруйцеся на подыху, вашым дыханні. Памятайце, калі трэба, вы заўсёды можете со мной паразмаўляць, напэўна. Я не дачытаў. І зноўку захапіўся ролеплеем. Ой, дзякуй, мілавічынка, за кантрыб'ют. Всем дзякуй за кантрыб'ютик. Сардэчка такое, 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 вось такія сардэшкі, і вось всякія сардэшкі. Я шмат сардэшку. Кожны раз штось. Я нічога яшчэ скрасці не паспеў, вы ўжо мне сігналізуеце. Ну просто по часе ты позначаешь, что я зайшов. Апсерада, так, апсерада, родименькая, любименькая, вы все так чакали. Так, у сувязі з інцидентом, який адбыўся раней, Хома Март часова зачынены для наведвальнікаў. Мы выбачаемся за любыя незручнасці, якія маглі мы в гэтым учыніць. І хутка мы адчынімся ізноў. Трэба манетку не дастаць гэтую пазорчак гэты. Окей, то-то-то-то-то. Ха-ха-ха. Надурил. Полтергейст! Задави меня в полтергейст. Нет, не полтергейст. Это я. Это я. Оу.
Ти куди? Сяночка. Ніга собі. Пачаў першы раз глядзець Twin Peaks, падабаецца. Я не глядзеў ні першы Twin Peaks, ні перазапуск. Офіцеры, дзеля вашай бяспекі будьце асабліва уважлівыя і асцярожныя. Глядзіце пад ногі на месцы злачынства. Там раскідана шмат бітага шкала і вострых прадметаў. Была цяначка. О, здорово. Падобна, што цяначка толькі што з нагаточкаў прыйшла, з пазногцікаў. Запісалася, прыйшла з манікюрам. А чаму срака не падрапаная? Спіна мужика не падрапаная, а твар жанчыны падрапаны. Ну як так? Раеш? Ну... Не, ну я ведаю, што гэта добры серыял. Ну, не проста так культавы. Трэба будзе паглядзець, аж так. У нас найнішыя цэны, мы гэта гарантуем. Тэлевізор Чоризо, TM 42 цалі. Адчыніцю, што? Персей распродаж, бо ж не трэба гэта чытаць. Расмарнаваць толькі. Так, дзе Цянка? Цянашка. Тентаклетян. Тентаклетян, ты где? Так, бляха, тут мужик был. Ось яна не подрапала мужика, мужик пакрыўдзіўся і пайшоў кудысь. Парканейка стаіць. Старое дзярмо, але добрае. А, ты арыгінальны серыял нават прыйшоў. Вау. Нейкае крыповае адчуванне тутака з часоў інцыдэнта. Штосьці адбываецца, лінерс? Прошны. Штосьці вісіць у паветры. І навошта тут столькі люстэрак? Гэты манекен таксама знікне потым. Той мужик? Зараз мы все праверым. О, люстэрка. Прыжыць хопіць на мяне пяліцца. Я не пялюся. О! Востры як нож. Тентаклетян, гэта армянскае прозвішча. Магчыма, Тентаклетян. Што мне з гэтым рабіць? Трымае аскепак нагатове. Ён бачыць нашмат больш, чым ты. Паглядзі у люстэрка, паглядзі ў вочы, зазірні ў вочы сваім страхам. О, ой, о. Не глядзі, не глядзі, не глядзі. Офігеть, бляха, прышпільная механіка. О! О! Армен Тентаклетян Тентаклетянович. Офигенная механика, мне падабаецца. О, что тут? Эп. Выстава Шинидзю. Твой новый никнейм? Армен Тентаклетян. Яна не церпіць уласнае адлюстроўванне. Я яе не вінавачу, але ёй патрэбна пазнаць свет такім, які ён сапраўды ёсць. Дапамажы ёй пабачыць гэта. Кажы ёй то, што яна павінна пабачыць. Help her reflect, не пабачыць. Пабачыць, не, дапамажы ёй адлюстраваць. Ну, тыпу...
Reflectance, ну тут гэта не перакласці так проста. Рэфлексія, як бы, дапамажы ёй разабрацца з гэтым. Ну, типу, тут гульня словаў, reflect on this, гэта, типу, адрэфлексаваць, прыняць тое, што адбылося з ёй, і ўсё такое. Гэта рэальна не перакласці з ангельскай. Я спачатку пачаў глядзець новы і чамусьці падумаў, што ён стары. Дэвід Лінч прыкінуў той антураж у 90-х, які быў. І потым я гляджу нешта ў актора ў машыны. Новыя тэлефоны сэнсарныя, адразу падумаў, нешта ад нас улады пра ЗША 90-х не даказалі. Потым пачаў глядзець стары. Ну. І як новы? Так, абслуга. У вентыляцыйнай шахце над выставою электронікі завяліся пацукі. Гэта паясняе, адкуль узяўся гэты смурод. Мы не можам адчыніць выставу, пакуль шахты не вычышчаныя, паколькі яны праходзяць наўпрост над люстэркам. Прашу скарыстацца кампрэсарнай у суседнім, напэўна, крыле. Это компрессор room, это East Wing. А, у сходнім, східны, боже. Па ўсходнім крыле. Крыле. Каб патрапіць да вентыляцыі і пазабіваць там нахрен гэтых пацукоў. Андерсон, учыся. Хтосьці падпісаў Цану. Было напісана Андерсон, але Андерс закрэслілі, сын, сукі. Кінулі, дапісалі. Разумееш, таму новым шмат не зразумела. Будзе, калі не глядзець стары. Шмат адсылак, які не разумееш. Ось так нават. Не глядзі на мяне. Бляха, гэта вельмі крыпова насамрэч, стаяць спіною да гэтых усіх. Аддай. Не аддае. Не моя правіна. Што мне з гэтым рабіць? Лепшы персонаж для мяне пакуль што гэта жанчына з бервяном. Жанчына з бервяном заўсёды лепшы. Нешта гэтая армянка не вельмі прыязная. Так, Лесян. О, ключ. Ад усходняга крыла, добра. Вітаю. Калі здарыўся твой інцыдент? Стоп. Ну так, гэта мы чыталі ўжо. Не дурэй там! Шалела, кидаецца на мяне. 9 дэмэджа толькі. Бабаю зусім. Я там ока не ўсё палутаў. І я ў серыяле так і клюшусь. Ніфіга сабе. Жанчына з бярвеннем. Пільна. Это я читал. Нифига тут засталося. Трэба штось адсканаваць. $2,5. Трэба рахунак прынесці. $5.
Так, давайте вы прочитайте, а я дойду. Линку. Такс. Что я тут пропустил? А что я тут пропустил? А что тут написано? О, what the fuck, здоров. У тіктоку завітав. Так. Покупцы, што вытарацяць пэўную колькасць грошай на лісток і атрымаюць на касе по одной монете. Это ты тут катаешься? Катись отсюль. Трепота. По одной монете Homo Mart. Як вам такой творчий підход? Ваші індивідуальні ціни знайдете под касами листовки на продаж листовка Homo Mart. Які... Где-то подсказка про... Ой, все зник. Найперш сказала, лістовка Point Icarus, аддзел тавараў агульнага прызначэння побач з электронікай. Лістовка Майер, пляцоўка перад уваходам, каля фотабудкі. Лістовка нацыянальнага парку Элізіум. Мясамалочны аддзел. Так, я хочу парк Элізіум. Там мясо і малако я хочу. Так. Жабцы. За жабцы нічога не купіць. Навошта я іх капіў? Я насамрэч не капіў, мне заўсёды калі... А так, не, там просто дзве адчыніліся. Вось, я насамрэч жабцы не капіў, бо мне было... Заўсёды было вельмі... Мне было лянотна. Што гэта? А, мне тыпу трэба адчыніць касу. Гэта якая каса? $4. І тут штось ёсць. У ўсіх касах будзе штосьці? Вось, я жабцы ніколі не збіраў, бо мне было заўсёды лянота усталёўваць гэтую жаплікацыю жабкі, і было лянота ставаць. Я яе ўсё ж усталяваў, здаецца, можа. Потом я її видалю, не пам'ятаю. І якби я не той, каб часто у жабцах штосьці купляў. Ну, у мяне дагэтуль, напэўна, нема там жабцаў гэтых. Коли не было. Так што... Поймай мяне, калі зможаш. Ага. Добре, треба ісці тады ва ўсходняе крыло. Офісы. У офісах. Электрычнасць офіса. Що я раблю? Мог бы гэта з чымсьці адламаць. Адламаў? Не, не адламаў. Второй. Второй. Ха! Класс. Чи хп дали. І батарейки. Так, окей, пошвару перемогли.
Інструкція використання щитової. Перше офіс, кабінет менеджера, коридор, комната персоналу, компресор. Кожний пстрикальник відповідає за подачу напруги у відповідної помешкання. Увага, калі у якимсь з памяшканняў здарыцца замыканне, наступнае памяшканне пасля яе не атрымае блокавання. Электрику ў памяшканні з замыканнем не адключаць. Вось гэтыя канфліктуюць, значыць, 1, 2 і 4, 5 канфліктуюць. Это трэба 4 трэба адрамантаваць і 1. 1 і 4. Гэта што? Комната памяшканні персоналу і офісы. Так, я бачу, у офісах там штосьці валялася на падлозе. Зламанае. А, дык вось, у офісах няхай будзе выключана. Хай так будзе. Іду в офіс. Трэба нейкая штука. Дэвід, ты крэцін, ты дурань. Ты зноўку забыў сваю перфакарту ў аўтамаце. Ты сапраўды такі дурны. Я просунула яе ў твою шафу. І зноўку. Інес. Тебе падабаецца кім ты стаў? Ну, такі мужик. Крыпова. Пофіг. Пофігу. Ага, автомат. Комната персонала. Може все подключать нафиг просто и все. О. Не важно, правда, не холеры. А где она была? Ось. Монетка потрібна. У мене монетки нема, конечно ж. А, вось, здесь у шафе у нейкай павінна быць перфакартачка. Ключоў у мяне няма. Што? Де ж Дэвід? Дзякуй. Дэвід? Дэйв. Дзякуй, Дэйв. Які малайшынка. Дзякуй. Обожаю такие штуки, калі вось тихенечка штосьці за спиной адбываецца і каждый раз меняется. Хтось спазніўся? Дзякуй, Дэйв. Яна узгадывала хлопчыка, я бачыў яго ў вечерніх навінах. Ён сказаў, яна заўсёды здавалася трохі навіжаную, крыху вар'яткаю. Мы проста не ведалі насколькі. Крыху паехаўшы, здавалася. Не ведалі наколькі. Чувак! Так, чувак. Ты можешь поверить в эту фигню за видео... за видеосачэннем? Як это на беларускай кажется? Назіраннем, напэўна, відэаназіраннем? Не зразумелі. А няўжо яму сапраўды трэба пастаянна сачыць за намі? У яго манія кантролю. Магчыма,
Ён наўпрост зараз бачыць, я гэта пішу, седзячы ў сябе ў кабінеце. Магчыма, папярэднія працаўнікі і кралі грошы з кас, але мы ж такімі... Але мы ж не такі. Але ж мы не такія. Але ж мы не такія, як яны. Гэта назіранне так. Нешта мяне перамкнула. Я просто перакладаю адначасова з двух моваў. Это прышпільна, это цікавы досвед. Так, туди, наприклад. Так, а што я знайшоў? Перфакарту. Мені гэтую перфакарту зараз... О! Зянон Станіславович? Факс ад Зянона? Не, ну, гэта так, гэта гон. Агентурай ён мяне, карацей, называе. Пішоў на факс. Афакс. Вытрывамін. Трываласць падвышае. Боже, я не чакаў факс. Які стары кампухтар. Флопікі нават ёсць. Боже, гэтыя кнопкі, яны заўсёды застануцца ў сэрцы. Боже, маладое пакаленне, вы просто не ведаеце, які гэта кайф, калі можна было просто, вас ведаеце, пальцам нагі ўключыць ком. Там зрабілі такія вялікія кнопкі, якраз каб палец нагі. Так, оп! Клас просто, гэта кайф просто. Сядаеш сабе у фатэлю, и пальцем ноги уключаешь компьютер. Ну, правда, компьютеры стояли, конечно, вядома. Под столом трэба, каб стаяў. Бо калі ты будешь пальцем ноги уключать компьютер, які стаіць на столе, гэта, конечно, позитив. Ну, прынамсі, дакажаш усім, што досыць гнуткі. Так. А ты што? О, да гэтага часу так уключаешь, моя павага. Ручка і стикеры. Купа стикераў і асадка. Нават і не здагадваюся, што мне з гэтым рабіць. Але забраў! Я не ведаю, што мне з гэтым рабіць, але заберу. Моя павага героя. Боже, я б таксама ўсё забіраў, што знайшоў бы. Я просто ось, ну, тут якраз крама, я бы просто з сабой вазочак гэты вазіў і ўсё кідаў бы ў яго. Троху на похву падобна. На похву падобна. А, гэта? О! Я. А сапраўды. Комп'ютер новий, вантробы новые, а сам корпус старий. Ну, калі добрый старый корпус, то якая йому розниця? Вже просто кавалок металла, ну. Ну, нічого не здариться. Так, що я знайшов? Ручку і стікери, перфокарту. І? І куди ще мені можна податися? Здесь треба буде 100% включити електричність, то есть. Идите, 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 куда и шли. Ха! Усі перестріляв. У меня нема места на столе, але калі б было, я б так и робила. У меня компьютер стоит под столом. Я купил у Икеи такую подставочку с колами ленишкими. У меня компьютер там стоит. Вельми зручно. О, сюда перфокарта. Так, компрессорная.
Компресор на 5. It's a punch card reader. It fits. А, дійшло. Ну, конечно, подійшло. Тебе тут не було тільки що. Ти мені туди показуєш. О, дякуй. Ніфіга собі, який корисний манекен. Не, мне вельми подобається, як манекени тут. Уи! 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 Манекен офигенные, конечно. Я обожаю такое. Ну что ты глядишь, куда мне дали? А, туда. I might be able to break this with something. И мне... Чем это? Бог, железную вентиляцию, решетку на железную решетку на вентиляції нельга розколотити руками, а ось аскепкам люстерка. Напевно, гэта ўплывае тое, што аскепак пермата. Я і зараз свой. Ось сержант Гайзер таксама свой ногой уключае. Не, я не могу свой ногой уключить, у майго на гэтым блоку сістэмным, у яго у гары такая маленечкая кнопка. Ён вялікі, але такі, як я хацела. Да яшчэ за зніжкай атрымаўся. Ну, класна. А я сабе просто новы калі збіраў, ось калі ў мяне згарэў комп. Калі ён там згарэў? Месяца 8 назад, 10. Я сабе купіў усё новае, акрамя відэакарткі. Ну і, вядома, перыферыі, тыпу мышка, там клавіатура, засталіся, монітор. І што далей? Где тут пацуки? Покрыўся пацука, даруй пацук. Шух. Пиу, гравитация. Дякую. Камеры стоять. Ага, и дошки так само можно разваливать с люстерком. Не, ну офигеть, конечно. Во, гэта люстерка. Тим люстерком люстерка. It's a fuse box. О, зацергальник еще один. Треба. Кать. Где бояться? Ось я пакуль... Не, ну тут бывали крыповые моменты? Были, конечно. Лишь, ну и ты улікваешь, что это я вяду так... Прям гуляю так хор, что не асабліва, это и страшно. Калі мужик сидзіць, гагорша з усяго, рагорша. Дуру, як шалёны просто. Так, Хорхе. Распакуй и аккуратно расставі усе новыя тэлевізоры Шинидзю. Глядзі, каб нічога не сталася з Шинидзю XXL, новую перліную нашай калекцыі. Калі закончыш, уключы усе з дапамогаю пераключальніка каля дзвярэй, але ад пачатку упэўніся, што на яго падаецца сілкаванне. Андерсон. Ну, окей, мне што складана, толькі дзе мне гэта праверыць? То на ўсе тэлевізары ідзе сілкаванне. Як гэта зрабіць? О, ППшечкі. Добра. Не, конечно, с хуткасцю персонажа яны крыху перагнули. Ну, занадта хутко ён бегае. Это... Не, мне, конечно, падабаецца, я не буду скардзіцца. Ну, она неяк нават дзіўна для хоррора. А, так, мне трэба засцерагальнік знайсці. Переживал, что не страшно. Вот теперь страшно. О, дякую. Дякую, Яловиченко, что наполохла его. О, застерагальник. Nothing. Nothing.
Працягвай яго бажаць. It's a fuse box. Got it. Так, включальник каля дзвярэй. Оу. Воу. Яе засуджвалі, за ёю сачылі, на яе глядзелі. Менавіта ад гэтага яна хацела ўцекчы, але усе заўсёды вярталі на яе увагу. Вочы на яе паварочвалі. Так, падкрэслена вока. Типа мне трэба ўсе вочы патушыць. Напалохалі дзеда. Ага, я зразумеў. Добра, я зразумеў. Трэба ўсе вочы вось туды накіраваць. Не, ну гэта крыпова насамрэч. Я вам кажу. И фиг ли ты мне зробишь? Смеешься надо мной? Покинь меня, успокой. Лестница ты, облюстерка. Ха! Этому свету будзе лепш без разбитых людзей, без паламаных, без паламаўшыхся. Яны нясуць боль і чыняюць яго іншым. А ты паламаны? Ці вы паламаны? Разбітыя? Ну, калі так, то звярніцеся па дапамогу. Гэта няма нічога такога сорамнага, ніякай ганьбы. Калі дапамога патрэбная, па яе звяртацца гэта цалкам нармальна. І самае слушнае, што можна. Так, напэўна, трэба вынуць засцерагальнік. Электрычнасці проста пераключыць. Оп. Можна будзе прайсці. Ага, лялечны аддзел сачны. Ісці супраць стикменаў, но стикменаў забіваецца. Мама гатавала вечеру, а цяпер яна ў маразільніку? Каля вогнішча тата спаў, а я выпхала яго на Лодзін Бэй, гэта на пагрузачную платформу. На гарышчы мой брат быў смелым, так. А цяпер хаваецца на складзе. А я ў парадку, ўсё добра, і раптам бах! І уже за мною, і ўжо са мной не ўсё так добра. Я ляжу на смеццязвалішчы. Так. Freezer. Fire гэта пагрузчык, гарышча storage, crash trash. Так, ну-ка яшчэ раз эту фігню. Зинер Freezer. Freezer. It's a small rounded slot. Мне трэба папрыносіць сюды гэта ўсё. Ясна, мне трэба знайсці ўсе дэталькі. Так, працаўнікі, большасць нашых цацак была ўтрачана падчас інцыдэнту. Я закрываю гэтую зону да тых
да тых часоў, пакуль мы не атрымаем новую калекцыю. Не хадзіце туды. Зараз яна выкарыстоўваецца як склад. Там знаходзяцца нераскрытыя, ну так, неадчыненыя скрынькі і люстэрка. Значыць, нам туды. І шчыра кажучы, ад гэтага месца потым крыпова. Яна так не церпіць свайго адлюстроўвання. Вы таксама бачылі. Ай! Ай! Курва! Ай! Ага! Не далі ачыўку напалохаць вядзьмарку і яе адлюстроўваннем. Так, окей, значит, я все слушно зрабіў. It's blocked from the other side. I need a coin. Мне прапанова, дык давай. Здвін. Распавядзі, што ж у цябе на розуме-то, ў галаве-то, што ж за прапанова цікавая такая? It's a fuse box. It works. Мо па серадах просто хоррор глядзець. Можа і будзе такое. Не, хоррор гульняў добрых насамрэч нормально так. Давай, вали отсюль. Я ж себе наполохал. Где тюль? Врэш, хоррор гульняў добрых, ну, не так мало. Просто знайсці яшчэ трэба. Вось гэта не... О, хпшечки. Ще хпшечки. Gotta stay hydrated. Stay hydrated, каже. Треба водички выпить. Исток национального парка Элизиум. 1,99. Маловато. Если мне треба максимально дорогую. The door to the west wing is locked. There's a keyhole. Хоу. О, так нормально тут ад'еўся адразу. Фіга сабе. Гэта які аддзел? Гэта мясны аддзел, дзякую, Рака, за вадзішку. Мясны аддзел ляжаць набоі просто ў лядоўні. Нормально так. Ай, кава. І вадзічка. Дзякую, Рака, за вадзішку. Працягнуць. О. Мне тут атрымліваецца трэба дзесьці знайсці. Так я магу сюды прывесці гэтую мадаму. Эй, Тентаклетян, ідзе. Іди сюды. Що ти мені зробиш? Ой, там ключ. Ага, службовое крыло. Чаму запытвае? Потому что. Так.
Дзе гэтае было крыло? Гэты паход быў. Я забыўся. 2. Я могу купить, пробить. 2,50. 5. 4. 3,99. Сюда я могу. It's an item scanner. Монетка. It's the item scanner. Угу, у меня 1,99 и 2 есть. Яны все старые по несколько разов пройдены. Ну, гляди, Мэдисон VR мы еще не пройшли. И на яго зараз збираем баллы канала. Угу, покуталеры скидываем, скидываем покуталеры. Будем проходить Мэдисон VR. Я ж тебе... Виха, я ж тебе уже наполохал, отшапися. Ай! Села побач. Огнюшка. Так, куды мне гэты ключ тасаваць, а? А! Чекайте, я ще хвилинку зараз. Мне тут трэба было абмеркаваць вельмі важныя пляны наконт вячэры. Мой каханы. Все, вяртаемся. Да иди тут! Ай! Иди в сраку. Иди. Фига себе буянить там. Так, а куди... Где гэты аддзел, куды мне трэба... Не, явно не сюда. Заходнее крыло. У меня есть ключ от заходнего крыла. Где гэты уваход у заходнее... Я бы... Ена. Там люстерка. Хорошо, эта люстерка-то уже разбитая, напомню. Не моя помылка, я Пачвара. Тут на стене написано. $1. Толка. Не, гэта механіка з люстэркам мне вельмі падабаецца, гэта прышпільна. Это реально класс. То есть оно еще и подсветляя активные. Можно это залутать, типа.
Калі адбыўся той інцыдэнт, тут адчуваецца з тых пар... Ай, бляха. Ведаеце, вось гэта, памятаеце, як у ведзьмары вось гэтае вядзьмарскае чуццё вось гэтае. Вось яно таксама тут рэалізавана, але яно крыху інакш выглядае, вось гэтая люстэрка. Бляха, гэта проста офігенна, мне вельмі падабаецца. Так, памяшканне менеджера. О, як туды патрапіць? Як патрапіць рэальна туды? Ха-ха! Гэта вядзьмарскае чуццё, яно добра падказвае, куды ісці і што рабіць. Клас. Так, інцыдэнт апартамента шэрыфа Мілтон Хейвен. Дата зварота, напэўна, типу. А, не, гэта справаздача. Звіт справаздача. Справаздача пра інцыдэнт. Дата справаздачы 26.03.97. Час 16:12. Хома Март. Містер Андерсон Паркер. Контактная асоба. Пацярпелы Вірджинія Рюльга. О, мы пра Вірджинію якраз такі. Вось зараз мы пра Вірджинію і слухаем касету. Волден Авеню Норд 15 жыве. Добра. У сераду пасля обеда да дэпартамента у дэпартамент паступіў тэлефонны звонок ад містера Андерсона Паркера. Містер Андерсон. Сразу матрыца ў галаве ўсплыла. Ну як не магла ўсплыць, потому што містер Андерсон, камон. Менеджера магазіну крамы Хома Март, які... Што... Пра... Поступіў звонок пра... Навіснілая дистрот. Типу... Сваргяванай жанчыне. Не сваргяванай, не тое слово. Ну так, звар'яванай, напэўна, звар'яцелай жанчыны. Ну, можа і так сказаць. Звар'яцелай жанчыны, што ўвесь час крычала і знішчала уласнасць крамы. Дыспетчер адправіў на месца падзеі патруль. Это вось гэтая вось там лётае зараз дагэтуль. А звар'яцелая жанчына, так яе назвалі. Дзіўны спосаб сказаць, што яе не ўсе дома. Ты мог ёй дапамагчы, ты ведаў як. Але ты быў занадта заняты разгляданнем яе шнараў. Так? Праўда? Слушай, як мне падабаецца такіх звар'яцелых нейкіх такіх не звар'яцелых, а злосных таких злых персонажаў адыгрываць. Боже, я просто обожаю гэта. Я не ведаю. Не 1488. Добра. 3, 4. Не, не 23-34. Добра, придется шукать код. Не, навряд ли код будет здесь. 788, чему 7788, а это что за такое? Так. Мне цікава, што ён хавае, калі прыглядзешся ў люстэрка. Магчыма, ты выкроеш яго залежнасці, але пастарайся, каб гэтая залежнасць не стала тваёю. Давайте глядзець на залежнасць. А, 77, ну так. Позвони ему, подбрось. Не, ну гэта ж не телефон, гэта сейф. Решил, на сейф поглядзець можна? Эфи штось ляжыць. 0
Ну, окей, добре. Выйти. Так, ну-ка, 7788. 7788. Позвони, мы пробросим. Уже колькі разоў мяне кідалі 7788 і моих сяброў знаёмых. Типу, ваша таксоўка будзе праз 5 хвілін. Праходзіць 15 хвілін, таксоўкі няма. Телефонуем, а дзе таксоўка? А вы што, заказвалі штось? Ніфіга сабе! Боже, як мы радаваліся, насамрэч, як мы шчыра радаваліся, калі ў Беларусь прыйшоў Uber тады ўжо быў. Так, потым яго выкупіў Яндекс. Мы ўсім сэрцам радаваліся. Спачатку, вось, насамрэч, спачатку прыйшоў Next Up. Я памятаю, Next Up быў. У іх было сваё прыкладанне, у іх было больш-менш нармальна зроблена. Спачатку з'явіўся Uber, потым Next Up. Зрабілі прыкладанне. Неяк так. А потым ужо прыйшоў... Потым Яндекс выкупіў Uber і ўсё скацілася ў говно. Вось, а першыя месяцы, калі Uber прыйшоў, боже, гэта было прышпільна. Прыязджае машына, ну такая сярэдняга класа машына, нічога такога асаблівага, не Трантайка старая, там не Audi 80, як ці Ford там якія, не ведаю, я не разумею машинах. Я просто бачу, што машына можа быць старая, можа быць больш-менш новая. Прыязджае, больш-менш новая такая сярэдняя машына. Выходзіць адтуль хлопец у кашулі белай, у жылетцы. Чорная жылетка, кашуля, гальштук. Падыходзіць, адчыняе дзверы, я такі... Так, я не зразумеў, я некамфорт выклікаў, што за фігня. Гэта не лімузін, гэта просто таксі, гэта Uber. Такі ў шоку, канешне, дзякую, тыпу, а што так? А мне самому прышпіла, мне так падабаецца. Такі, ну окей, ну, вядома, я яму там добрыя напіўкі добрыя кінуў, чаёвыя пакінуў, але, ну, гэта было шалела. Цукеркі раздавалі часта кіроўцы. Uber, а потым гэта ўсё, купіў Яндексе, ўсё. І з'явіліся там і Жигулі, Audi 80, усе гэтыя тарантайкі з'явіліся. Клавіатура. There's no power. Дзякуй, Боже, за сістэму відэаназірання. Так, не толькі я цяпер магу лавіць злодзеяў на гарачаму, а таксама дзякуючы сваім гэта перакласці. Ну, тыпу, я ведаю гэтае слово, як па-беларуску яго сказаць. Крафці інтэлект, тыпу, находлівы. Дзякуючы майму супер-мега-розуму, я больше ніколі не забуду код ад сейфу CCTV. Код сейфу, потому что лічбы можна разглядзець толькі пад кутом камер назірання. Малайчына, Андерсон, малайчына. Так, значыць, мне трэба ўключыць энергію у... Куды мне трэба ўключыць энергію? Комнату менеджера. Знаходлівы разум. Так, дзякую, ребят. Так, або ты заказваеш на метро Маскоўска, мы ж тады жылі яшчэ на Волгоградскай вуліцы. І ці ты заказваеш на метро Маскоўская, вось Рака піша, а яны прыязджаюць на прыпынак аўтобуса Маскоўская. А гэта іншы канец горада. Ось і самавар. Я памятаю, як таксіст абмацюкаў бабку, якая йшла на зялёны. На першаходнаму. А тады ж прыфігеў, нават сорамна, што нічога не сказаў яму. Ну, гэта не таксіст быў, гэта ось якраз той самы так званы уксус. Так, комната менеджеру. Это двойка. Вось гэта так званыя уксусы. Чаму іх завуць уксусы? Таму што ў іх заўсёды, прапачці, ёблы, гэта тварам не назваць. У іх ёблы заўсёды такія, нібыта яны толькі што вось воцета ляснулі.
Ну, уксус гэта вядома, у Беларусі так завуць там. Ну, вы самі разумееце, чаму на расійскай. І воцатнікі. Воцаты. Оп. 4. 1. О! Здорово, Вирджиния! 1. Тут где номер? До речі, ведаеце што? Мы з вами ні разу не гулялі на Крыпятніцы і на Абсерады у Observation Duty, так званыя гульні. Гэта... Як гэта? Смена назіральніка, напэўна, так можна гэтыя гульні перакласці, ну, назву, жанр гульняў. Гэты жанр гульняў пачаўся... А дзесьці, напэўна, з ФНАФа і пачаўся. Вось ты вось так проста клацаеш туды-сюды. О, дэмакратыю клічуць. Ну, можа, крыху пазней. Я тут... Вось мне трэба скончыць... Вітаю, да я бог гомлю. Трэба скончыць мне эпізод з дзяўчыны, якая тут бегала, і тады ўжо можна будзе. Так, 4, 1... Вось гэтай дзяўчыны, вось яна вось там паплыла, вось там вось ляціць. Скрозь палічкі без тавараў. Крыху пазней, так. Дзе тут нумар? 4... Так, тут 4. Потым 1. І тут нумара няма, здаецца, не? А, вось, 5. 5. Вось такі гульні завуцца Observation Duty, типу, ну, змену назіральніка. Ёсць нават просто серыя гульні, якія так і завуцца Observation Duty. Вось трэба будзе пагуляць неяк. Будзем, напэўна, удвох з Эрыкай гуляць, бо, ну, як бы, 2 пары вачэй, як бы будзем... Там трэба, ну, ты пераключаешься, як гуляецца ў гэтай гульня. Пераключаешься паміж камерамі, трэба знаходзіць анамаліі, што змянілася ў памяшканні. І калі ты бачыш, што щось змянілася, тебе трэба адзначыць, што вось тут змянілася тое, і сёе. Ось. Ну і там насамрэч прышпільная, канешне, гульня, там хапае крыпавых момантаў. Так, 4, 1, 5, 2. 4, 1, 5, 2. Дзе быў гэты... Дзе сейф быў? Так, напэўна, ён тут і быў, не? Не. Дзе быў сейф? 4, 1, 5, 2. О, скарби. Так, здоровикс. Да, дык гэта просто бафы. Окей, а што тады мне рабіць? Ніфіга, у мяне нават ліхтарик ужо зладоўваецца. Ай-яй-яй. Я яшчэ тут не зрабіў. Дзесьці я штось не знайшоў. $50. Слухай, ты, небачний покупник. Вазочки треба адвозіць, ось... А куди тут треба адвозіць, до речі? У меня ж монетка, до речі, у меня ж монетка есть. Я ж могу пойти там, где гэтые вазочки были. Забрать, что там... Можно было запхнуть в вазочек. It's a coin slot. It fits.
Wait. What? Каже, монетка подошла. Что? Окей, у меня есть фотка. А... Погляди за собой. О. Ритно. Пришпільно, но вот РПГ элемент есть. Пришпільно, мені подобається. Не, мне реально подобається категорія. Она, конечно, не такая страшная, як визажи там и Мэдисоны, але... Але нормально. Иди, куда шла? Так, ничего не подсветлилось. О! The door to the west wing is locked. Крыло! Oh, success. И... Захватнее службовое крыло. Что с музыкой? Чему тревожная музыка? А, просто так? Теперішнього собі і візаж би вже не спужав. Ну, насамрэч так. Хоча за все, я не дуже б спужався від візажа. Ну, якби, тому я і створив ось гэты ось челлендж, ком'юніті челлендж. Собрать на Мэдисон VR, якби поглядзець, і мяне напалохае VR-ны Мэдисон. Так, на момент пребывання... Подозреванный, не. Это слово. Подозреванная, так? Уже учинила себе поранение у живот, ды міротнае параненне у шыю. Была выкліканая хуткая дапамога. Пасля месца злачынства агарадзілі паліцейскую стужкаю. Подозреваную ідэнтыфікавалі як міс Вірджынію Рюль, у якой былі праблемы з знаходжаннем у грамадскіх месцах ці власнага відабражэння і назіраннем яе ад бітка, ад люстравання. Подозреваная, о, мне нотификации на рейд. Мне нотификации на рейд. Вітаночки, кутки, вітаночки, вітаю тебе у нашем логовище. Як у вас пройшов день, як вы отпочивали, что стримили? Стримили вы, что гуляли? Что ты хочешь, мужик? Ох, это силовали. Повинен признать, ударить себе в живот и мастер достатковой решучести и перерезать себе горлышко. Мне вот хочется устать и аплодовать. Даже. Почему у меня нотификация не спросила? Наговидная. Дали сценар для новеллы и гуляли у фермы. Нифига себе. Новелла, сценар для новеллы и фермы. Доброе сполучение. А новелла буде на ферме адбывацца? Там будзе крепкае мужчынскае сяброўства. Тракторысты там, ну. Такое. Я не намагаюся образить, конечно. Ой, я просто жартую. Не, мне сапраўды цікава. О, мясо.
О, лялька мама. Каже, это, состынь. Дякую. Буде фантастика. А. Ой, мені манекен допомог. Дякую, манекен. О, фантастика у японським сеттингу. Пришпільненько, пришпільненько. Тракторист. Чому они... А, это я отсюль повинен был залазить. Окей, подманул систему. И что тут? Не, ну, типу, не образиться, зняважить працу творчу. Своими жартами. Вась. Зняважить, свідомо не хотів. Ладно. Іць, так. Що ти тут робиш? А ти що тут робиш? Ну він, конечно, перший запитав, але добре. І що тут баш? Бігать. Так, у меня есть листовки. Так, все цацки. Еще 5 цацок собрать. Да вы ляснулись. Где я их все найду? Их же тут безличь. Хедшот. Класс. Можно просто отстреливать по швару, боже. Эп. О, домик. Так, у меня есть лялька мама, лялька брат. Мама вечера. Брат на склад. Где у них тут кухня, где склад? Это склад, напевно. Ну, не это. Крышка. Звалишь. Это сюди. Каля вогніш. А, і ще тут можна подійти. Ось тут готувала мама. І ще ось. І можна. Так, окей. Центральное службовое крыло. О, я ще не был. Так, добре, насамрэч так гэта можна завершыць. Пайсці дэмакратыю прынесці яшчэ сёння крыху. Крыху дэмакратыі занесці.
Клас. Мелодія офігенна. Так, мені треба ключик виключити. За все треба платити, за гэта ключ так само. I need a coin. А, ну конечно, монетки у меня нема. Так. Кодовое слово якое? Какое кодовое слово? Ой. Так. Демократія. А! Кому спрацював? Ну, логічно. На касах стоїть. Ось же ж засранка. Эй, ты вали нахрен от касс. Вали, вали, вали. І касси потрібні. Так, у меня есть... не, ну с рандомами я не хочу. Рандомы это не той уровень вар'ятства. Так, у меня есть листовки про... А, ось там написано It's the які. item scanner. Так, тут треба 2,50. У меня есть 2 и 50. Ой, треба ресет. Оп. 2,50. Так, теперь можно идти автомат. Автомат был. Ходи бы автомат. Никто на тебя не глядит. Все. На. Так, добре. Шукаємо далі. Мені 6. Монета, 8. Мені треба монету, той автомат запхнути. Де этот автомат був? Як завсюди все... Бля, я згубився просто. Где тут что? Куди? Снова это открываю. Добре, что я пацан. О, автомат. I need a coin. Success. До якої машини? Что ты? Он с меня не глядел. Ага. Наши сюди кудись сюди. Сюди? О, напевно сюди. It's the ignition key. Hey, got it. Ей. Нифига себе болит! Ти бачив нейку гульню страшную про Гарфілда? Не бачу. А есть гульня страшная про Гарфілда? Реально? Не бачив і не чув, а ніколи нічого такого. Типу. Там что, там одни понеделки? Что? Гульни.
Опа. Зараз знаю назву знайду. Давай. Кров у четвертому ряду. Кров у четвертому ряду. Хто-небудь. Хтось принесіть ж шотку. І лепшого терапевта. Рагоша. Гартайп. Гартайп. Что за гартайп? Гартайп. Ось типу так? Не, это нечто не то. Гартайп. А, наичи. Так, что за гартайп? Ух, нифига себе, Артик. Зроблено на ю. Як на... Можна на весь екран? Добре, я просто зум зроблю. Рама не працює. А, 8, напевно, вже зашнілися. А, так стоп, это что? А, так это не вид. Так это просто гульня. А, які Гарфілди. Прибиття. Починається захоп землі. Урвання на землю починається. Ба-ба-ба. Ми під погрозою, під атакою. Угу, запуск починається. Кажуть. Нифига себе, не, выглядает просто офигенно. Что тут? Так это ж гэты, сайт-скроллер. Ей. Так, окей, але ми гуляли все ж іншу гульню. А 8 балет хелл почався. А! Я ненавмисно вийшов назад. Добре, гэта потім погуляємо коли-небудь. Гэта криху не тое, що ми зараз гуляли. Зовсім криху не тое. Так, назад у гульню. Insound Mind, давай, тягнемся. Голосует. Не, ну собираешь, Itch.io это просто скарбонка, скарбница. Это, ну, там столько офигенных гулень. There's no one out there. Нема кому телефонувати, скажу. Ну, не бачил, просто картинки страшные. Не, ну арт, конечно, тут я погоджуся. Страшный. Страшно пригожий. Офігенно просто виглядає. И тут все, больше ничего. І, значить, тепер треба під брамою проходить.
Я туда не залезть. Сенси отъехал. Куда он поехал? Здорово. Окей. Окей. Прилетели такие, померли. Вороги подобные насамрэч на мімікаў з Prey. Классные. Сильные. О! Лялька-донька. Осталась одна? Тільки одна цацка засталась. Якая драма яна сапраўды называла сябе смеццем? Не разумею, чаму ты такі здзіўлены? Ну, окей. Лабірынты нейкія. О. Рейка. Померла на месцы. Подозраваная померла на месцы. Адпаведна сведчанням працаўнікоў і кліентаў крамы у міс Руль адбылася панічная атака, у рэзультаты якой яна выпадкова разбіла люстэрка. Внешне выпадкова разбіла, ага. Праз неадэкватную рэакцыю прысутных так. Сітуацыя хутка абвастрылася, і міс Руль пакончыла з сабою, выкарыстаўшы аскепак разбітага люстэрка. Няма аніводных доказаў таго, што яна была... Гэта было учынена наўмысна, падналаджана, тып. Ну, загадзя карацей наладжана было, задумана. Наўмысна, хаця я падазраю, што яна была ў стасунках з працаўнікоў крамы, якога клічуць Дэвід. Потым дапытаю яго потым. Не, мужик, ну паразмаўляй са мной. Пропусціў. Увогуле хтось ёсць? Думаю, паспеў паразмаўляць з мужиком. Папелюшы. Побег. Шпили такие. Дошки люстерком разбивать. Так, тут я был. Окей, а куды? А где была... Какая выстава? Где лялечная хата-то? Домик лялечный. Ось. Так, у меня лялька дочки ее. Брата на горыша. Брата на горыша треба тут. Як туди яго поставить-то, а? It's a small rounded slot. Брата до горыша. А тут треба знайсці. І раптом бах. Тут бах може бути.
Потому что не аганці постійно. А ось, бах, напевно, сюди. Так, і треба ще одну ляльку знайти. Монеток у меня нема. Куди ісці, що шукати? Чому до горища? Брата чому до горища? Тому що він був на горищі. Кауніт. Струмно сметик. Там нема сметника. Ну, то бок, ну, другое. Другое слово у кожным сказе. Гэта дзе ляльку шукаць. Расставіць лялькі трэба ў доміку там, дзе яны ось першае слово. Тату на пагрузачную. Так тату яшчэ знайсці трэба, тата. Ён каля коміна павінен стаяць там. Так, сколько у меня есть? 1,99, 2, 1, полова. 5. Угу, еще полова треба. Минимум. Нет, стоп, 2. 1,01. 0,01. Розчинено 4. 1 полова. Пагрузачнай пляцоўцы шукаць, ду. Зараз паглядзім. It's blocked from the other side. Заблакавана. Як там блакаваць гэта? Там заблакавана. Тут усё пазбіраў, здаецца. Гэтым скарыстаўся. Просто иду по правой стене. Так, ось. Тата. Ну так, вантажный. Ну так, на погрузочной пляцоўцы. Все слушно кажешь. Где там выход был на погрузочную? А, ну дык, не ось там просто да і трэба прайсці, ось там погрузочная пляцоўка. Здесь тут... Да, тут треба шукаць. Вось ён ляжыць. Ты просто не дайшоў. Дайшоў праход. Ось. Лялька тата. Окей, зараз лялька тата каля коміна павінен стаяць. It's a small rounded slot. О, гідрацыя, дзякуй.
у гэты дзень, у той дзень, яна сорвала люстэрка з пяцель, калі наносіла мамін макіяж. Смак крыві і памады здаваўся на яе вустах да самага. Ой, дзякую, Яловішенка, за вадзічку. Гэта быў дзень, калі сарвала люстэрка з яго пяцель. Оу, прыгожа. А як павольней хадзіць? Я хачу павольней ісці тут. Так прыгожа. Вельмі прыгожы праход. Класс. Кубик Т. Желтый кубик. Некий. Нормальный бит был. Так, 100% есть ошибка полопать все шарики. Не треба. Ну, ці есть ошибка не лопнуць аніводны шарик. І гэта я ўжо не атрымаю. Что? Як мне гэта і палопаць? А, ось так можна. Можна з м'ячиком. Боже, робот виглядає, як той заяць, ну погоді. Серый, де там був робозаяць. Ну, калі я, конечно, слушна памятаю, як він виглядав, бо я глядзеў гэта вельмі давно. Апошні раз бачыў гэтую серую, ну, во. Там куб упаў. А, каля Ой, дзякуй, Лавішенка, я б яшчэ бегаў бы і шукаў. Я пропусціў. Люстэрку амаль нічога і няма. А, у люстэрку толькі тыя... Ну так. Толькі крама. Ну, тавары крамы. І касы. Що за був? Хрипота якая. Яй, страшно? Насамрэч, гэтая гульня, яна адчуваецца не тое, каб як хорар. Яна за кошт таго, што тут такія механікі з гэтым люстэркам, пісталет, яна адчуваецца больш як такая, ну, типу, адвенчура з элементамі хорара. Я не могу сказаць, што мне не падабаецца. Мне насамрэч падабаецца, я ўжо казаў пра гэта. Hated. I can put something in here. Ну, є нейкі свой асаблівы шарм у гэтай гульні. На месцы распрацоўніка я б, канешне, запаволіў крыху персонажа, бо ён нават без шифта, без спринта, ён вельмі хутка. Вось ён зараз я бегаю без спринта. Ён вельмі хутка перасоўваецца персонаж.
З прынтом, ну, гэта, канешне, гэта офігенна. Тут насамрэч аграменныя, тут вялікая пляцоўка, вось гэты маркет, напрыклад. Гэты супермаркет. Тут да халеры дзе збегаць, ну, і трэба бегаць туды-сюды шмат. Вядома, чаму яны зрабілі, ну, відавочна, чаму распрацоўнікі зрабілі такую хуткасць персанажу. І гэта вельмі добра, бо яны ўсё ж з павагаю паставіліся да гульцоў. Гульцы не вытрачалі свой час просто тупа на бегатню туды-сюды. Дазволілі бегаць вельмі хутка. Я бы запаволіў звычайнае перасоўванне персанажа і пакінуў бы спрынт такім, як ёсць. Можа, зусім крыху яго запаволіў бы. І ўсё, было бы ідэальна. Ты можаш спакойна перасоўвацца пешу. Можаш любавацца, ну, там, глядзець, вось, ну, асалоду атрымліваць ад вось такой лакацыі, напрыклад. Ну, тут рэальна вельмі прыгожа. А можна было бы і бегаць. Не, гэта не тая кофта, што Эрыка звязала. Эрыка сваю яшчэ не звязала. На мне кофта, якую мы купілі у Гданьску. Вось так. Рукавы які. Не, гэта мы купілі ў Гданьску, гэта нейкі тыбецкі бренд тыпу там Непал, Тыбет, вось гэта ўсё, ну, тыпу на гэтай матывы. Вось, а Эрыка калі сваю звяжа, я думаю, яна сама пакажа. Ну, яна яшчэ не давязала. Большую частку ўжо зарабіла, канешне, але засталося, што рабіць. Так. Окей, ну зрабіў я. Так, я люстэрка зубіў. І не сюды. Дык што мне цяпер з люстэркам рабіць? Ну я зрабіў хейтед. Чаму яны не перакуленыя? Гэта тыпу я... Не, ну вядома, мы пахвалімся кофтаю. Можа з гэтага боку трэба іх выстаўляць? Тады яны будуць перакуленыя? Не. Окей, давайте тады в адваротным парадку. Эйцет гэта, ну, ненавісны. Ненавісны. А, ну ж не так, люстэрка не так адбіваю ўсё. Я заколупаюся тут усе шарики шукаць. Моя маска! Схлипывая. Крышить. Ну и еще манекены стояли, глядели. Яна хотела памерці. Толькі такі эгоіст, як ты, спрабаваў бы яе адгаварыць. Я рады, што ў цябе не выйшла. Это нотатки кого? Рассказчика, так бы мовіць? Вось гэтага мужика у жоўтым капелюшы. Я яе чую, яна здесь побач тут. Вось, ну, такі драматычны момент, персонаж вельмі занадта хутка ідзе. Трэба, каб, ну, павольней рухаўся. Нават у прысядзе персонаж не запавольваецца. Ну, вось такая дробязь, як хуткасць перасоўвання персонажа руйнуе момант. Драматычны момант, дзяўчына сядзіць плача, і персонаж такі бяжыць на яе. Хотелось бы, ну, повольно идти. Короче, ну-ка. Дайте-ка поспробую геймпадом.
Во, ось типу такого. Ось так. Повольненько наближаться. Ай, не то. Ні? Як? It's okay. Все добре. Я тебе бачу. You can rest now. Відпочивай. Тепер ти можеш відпочити. Дякую тобі. Ачивка Mirror Mirror on the Wall. I don't think Virginia. Старка на стене. Не думаю, что Вирджиния Some sort of outside influence. зробила б нечто такое без водкага Get to the ўплыву. bottom of this. Я докопаюся до правды. Далее, ачивку Mirror Mirror on the Wall. Это фраза з Белоснежки, напевно? Типу, люстерка на стене, отповіді мені, ці самые пригожі, бла-бла-бла. А ці ти не забыв штось? Ну, насамрэч так. Я забыл. Ой, так теперь тут не будзе яе, я могу спокойно бегать, собирать все, что хочу. Мне трэба знайсці яшчэ 10 паштоўкі. Ці одну паштоўку. Там есть нейкі лут. А, ну так, ведомо. Там. Это помешкание менеджера, типа? Там. Ну-ка. Идите. It's a lock with a coin slot. У меня нема. Що там лежить? Гай, ну мне уволили. А! Боже, ОКР гэты. ОКР. Все хочется собрать. Собрать усе пытальники на мапе. Не, ну кассы ведомо. Кассы там на кольки. На 5. И на 4. То не то я не могу зрабіць. Так, стоп. Похвалишься потом кофту? Не, гэта ж Эрика вяжа кофту сабе, не мне. Яна похвалится. Я, напэўна, гэта і сказаў тады. It's an item scanner. Так, у мяне ёсць 2, 1 і 50. 50. Трэба, типу, на 1,5 знайсці. Гэта не падобна на паштоўку. Ай, добре, загуглю. In sound mind 1. Да. Просто. Hello there. Hello there. Ой. Навошта так гучна рабіць? Рабіць. А! Ай! Ай! I did without recording.
І не просто всі на полічках Don't use лежать. this one, but just to be... And also, guys, I don't I finish this There's an guy. item scanner. For those who are wondering, this store with that mirror. Ну, отримлюються усі на полічках. О! Сховали. Тихо, хотел бы я как и мне нечто звязала. Вядомо, ну, відомо, что не свитер нейкий, не кофту. О, камон. Вы только сегодня жартовали про зимнюю куртку мою. Ну, не зимняя куртка, это просто легкая скураная куртка. Это для меня это зимняя. Мне, ну, можа... Это, я покуль не ведаю. Не, ну з даўніх часоў цягнецца жаданне атрымаць гэтую шапку Гімлі, дворфа. Але ну камон, бараду гэтую вязаць. І яшчэ варыянт складанейшы. Это шапка Октопус, гэты асьміног. Трэба будзе, дарэчы, пашукаць. Казаць табе. О, бляха, выглядае офігенна. Табе сабой спадабаецца? Ты сама захочаш сабе тую шапку. Мне цікава, я зараз пачуў інтэрком, як домафон вуліцы ці з хаты. Напэўна, адначасова. Не, я спачатку пачуў з вуліцы. Домофон проехал лисок. Могу показать, что я связала. Реки потом покажешь. Ты чому потом? Давай, это фотка ёсць, заливай куды, поглядим усе разом. Хочешь, конечно. Или ты хочешь, каб усе поглядели? Заливай, зараз поглядим. Ну, просто на стриме поглядим, что ты там такое связала. Цікавае. Мне цікаво. Я люблю творчесть, я люблю, коли люди нечто своими руками робят. DIY это просто выдатно, офигенно. Бля, у меня нема монетки, как забрать эту фигню. It's a lock with a coin slot. А кормя этого больше ничего и нема. Мне дошли, Лавишенко, просто здесь из посылку и поглядим все разом. У тебя там такое классное отрымалось. Так, это факс от Зянуна Станислава. Ну, я хочу все собрать. Мяне падумывае, канешне, пашаць табе адну з гэтых шапак вязаць, але ж ты іх насіць будзеш як і тыя, што я табе ўжо звязала. Таму, Эрыка, рэальна трэба будзе паказаць табе шапку асьмінога, бо гэтую шапку і ты сама будзеш насіць. Да, просто офігенна. Ну, то бок, то ты звяжаш просто шапку сабе, а не мне. У меня то шапки нафиг не треба, бо мне як бы мне не холодно. Слала у тютер. Так, добре. Твиттер. Так. Десктоп. А, ты хочешь похвастаться, что ты связала мне? Добре, зараз поглядим. Как не то насильство. О, Эрика, гляди. Гляди-ка я прихожусь, Эрика. Эрика, неси, Эрика, неси. Иди сюда. Эрика!
Зненацку нечаканий крик. Не, офігенно, офігенно. Пригоженько все. Червоненькие, перемешку с белыми, черными. Ты сама показывай. Так, Ерика уходить у кадр. Блін, ну я ще не кончу. Чарапушки, чарапушки. А усім чарапушки. Рукавы просто офігенно, мені вельми подобаються рукави. Широкі такі. Я кажу, треба просто сюди некую заглушку поставити, щоб можна було як кишені використовувати где-то японські. Ой. Японські кишені. Просто но. О, но. Ну я на. А ну я на. Себе полову головы, правда, не можно. Я не голову показываю. Яна! Все, померились своими творами. Собрать офигенно, мне вельми подобається. А, шапки. Казать шапки, які Ерика мені зв'язала. Добре. Добре, будемо показувати шапки. Ну, мені відоважно треба. У геніальних людей думки однолькові. Так. Шапка, яку мені Ерика давно по заказі зробила. Ось така ось. Легионер. Их это не просто шапка. Шапка-то функциональная. Нормально. Вельми функциональная, офигенная шапка. А насамрэч мне вельми падабаецца гэтая шапка тым яшчэ, што яна нифига не толстая, мне ў ёй не спякотна. Таму яе перыядычна апранаю. А вось на самыя моцныя маразы, ну типу мінус 30, у мяне ёсць яшчэ вось такая. Оп. Выглядае нібыта, ну, шапка і шапка на чорным фоне, правда. А, ось, у тиктоку не бачна. На твиче добра бачна. Межы. Эта шапка не просто так, это не ви. Это ось так робится. Get over here! Это маска Скорпиона. Ось. Ось такая офигенная шапка. Ось такие у меня классные шапки от Ерики. Так, треба назад вывести это. Всё. Эть. Ё-моё, здесь. О, холера, як час летить. Так. Добре, переключаемся назад. Квадратами бабулины минуты. Классно. Так, ну, реально, то же самое, что робится. Слухай, вы сговорывались ці ні? Я не разумею. Я, може, щось я пропустил. Что? Что ты самое? Может, я реально что-то пропустил, ты забыл? Вы сговорились, как это вязать? Не, выдатно, Еловишенко, классно отрымливается. Так. Треба мне?
трэба батарэечкі. Дзе я мог паштоўку не забраць? Тут штосьці ляжыць, але гэта не паштоўкі. Не здесь... О, Ровикс. It has a small coin slot. Угу. Там штось ляжыць яшчэ. Может, там паштоўка? Ну як же, як мне ісці далей, калі тут не сабрана ўсё? Я не могу себе такое дазволіць, мне АКР не дазваляе, ну. Мне ж цікава. Ай, ты хрен за... Так, стоп, куди ісці? О, вот двери. Яшчэ. Мрэш. 9 вечара, так што трэба, напэўна, скончваць. Беларусі 11 вечара. Як бы хопіць ужо. Хоррор прышпільны, хоррор класны, цікавы, мне вельмі падабаецца. Я з задавальненнем буду праходзіць яго далей. Што яшчэ магу пра яго сказаць? Ну, я ўжо казаў, мне вельмі падабаецца, што тут можна вельмі хутка перасоўвацца. Ён не зануджвае праз гэтае. Ён не робіць мяне балюча, мне проста фізічна балюча праз гэты хоррор, калі ну, пачынаецца просто бегатня туды-сюды. І... Що яшчэ сказаць магу? Прысе класна. Вась! Добренько, давайте тады кончваць наш цудоўны вечар і пойдзем адпачываць. Ім дзякуй, ім сардэчкі, так, што адбываецца. У мяне ўсё зачынялася так. О, раз. Так, гэта нахрен. О, ім сардэчкі. Сардэчкі. Пабачымся не заўтра, напэўна, а ў пятніцу. Пятніцу мы, напэўна, працягнем гэты хоррор праходзіць. Можа, і іншы нейкі пачнем, але гэта мы дакладна пройдзем да канца, і не ўпэўнены яшчэ ў пятніцу ці не. Можа, па звычайных днях будзем праходзіць, калі ў мяне, канечне, ж будуць сілы па звычайных днях рабіць стрымы. Вось, бо ён, ну, не настолькі крыповы, як хацелася б. Добра. Але там каб паглядзім карацей. Усім дзякуй. Іх люблю, усіх абнімаю. Бай-бай. Сардачку, я пайшоў. Не той націснуў. Якой націснуў? О, можна гэта. Бай-бай. Дарэчы, ведаеце гэта клёвы жарт пра нізкапаліганальную графіку. Глядзіце. Нізкапаліганальная сфера. Ра-та-ра-та. Кто не отъехал? Я не отъехал. Я отъехал. Самые добрые успомины Эва. Як я абасралася прилюдно, і на гэта глядзелі 13 чалавек.